роднай мовы ў купалаўскім уверсітэце не прайшоў бясследна 24 лютага на факультэце гісторыі камунікацыі і турызму у пройшла вечарыны беларускай музыкі рокакрыляя гледачы даведаліся пра гісторыюстанаўлення айчыны і рок-музыкі пачулі самыя вядомыя творы яе прадстаўнікоў такіх як крамбамбуля песняры джей морс нрм пасля заканчэння мерапрыемства усімжо традыцыйна прапанавалі затрымацца ў імправізавам кафе бизон пакінуць заявы на песні якія музыкі выконвалі і тым самым рабілі атмасферу вечарыны сапраўды непаўторнай нічога такого звышнатурального мы не рабілі мы написали сценар вот так ну, мы начали некоторые змены ў яго таксама были нейкіе органнізацыйныя моманты напрыклад за пачастунка гарбаты гр далей ну и репетицыі шмат репетыций мы свой веша просвеччали ўсё ж такие аднюродные мовы 21 -го. Вось ад мы хотели не зарабить их это все просто попросту банально узгадаясь про нашу мову нашу спашу на на нашу культуру и Мы хотели гэта забіць у такой незвычайнай інтеррактыўнай форме блізкай людзей форме. Каб людзі адчулі менавіта пра такую форму мастацтва, праз музыку, менавіта яны исключніліся, азначили гэту дату эту падзею. Так, і менавіта тому мы вырашлі забіць гэта все у такім формате.